Закрыццё польска-беларускай мяжы падчас вучэнняў Захад-2025 – гэта, на жаль, прадказальны крок у адказ на агрэсіўныя дзеянні Пуціна і Лукашэнкі. Дыктатары працягваюць правакацыі супраць нашых суседзяў, адпрацоўваюць сцэнары эскалацыі, затрымліваюць нявінных людзей і выкарыстоўваюць мігрантаў як зброю. Лукашенко вядзе Беларусь у ізаляцыю і ператварае яе ў крыніцу пагрозаў для рэгіёну. У той час, калі рэжым дзейнічае як саўдзельнік у вайне Расіі супраць Украіны, суседзі маюць права ўмацоўваць сваю бяспеку. Але я хочу падкрэсліць, беларускі народ не з'яўляецца пагрозай для сваіх суседзяў. Наадварот, большасць беларусаў супраць вайны, супраць расійскай прысутнасці, супраць таго, каб наша зямля выкарыстоўвалася як плацдарм для агрэсіі. І для нас вельмі важна, каб захоўвалася пасажырскае злучэнне, бо для беларусаў гэтая мяжа са свабодным светам. Мы кантактуем з Міністэрствам замежных справаў Польшчы і ў бліжэйшы час даведаемся, як будуць дзейнічаць гэтыя абмежаванні.